Калі вы з намі, значыць, імкненне да ведаў – гэта ваша якасць. Прывітанне, паважаныя гледачы. Гэта віктарына «Размаўляем па-беларуску», у якой кожны можа паспрабаваць сябе ў ролі лінгвіста. Сёння мы рады вітаць выхаванцаў кадэцкага вучылішча. І першае слово капітанам, калі ласка, Ганначка. Добрый день, наша команда называется «Ветрась». Со мной сегодня Микита и Максим. А «Ветрась» мы тому, что заўсёды імкнемся до новых ведаў. Выдатнае абгрунтаванне. Ганначка, скажите, калі ласка, вы вучыцеся на адным курсе? Я вучусь на 4-м курсе, а Микита с Максимом на 3-м курсе. Дзякую. Ну, а каб усім было зразумела, 4-й курс – гэта 11-й клас, так? Да. А 3-й – гэта 10-й клас. Вельмі добра, дзякую. Уладзіслава, калі ласка, вам слово. Добрый день. Сегодня со мной гуляют Максим и Данила. А наша команда называется «Рухавік», потому что рухавік – гэта галоўная частка ўсяго жыцця, без якой немагчыма рухацца наперад. Вельмі добрыя назвы, вельмі добрыя сёння ў нас гульцы. Дзякую вам, Уладзіслава. Ну што ж, і камандзе «Ветрась», і камандзе «Рухавік» я, вядома, жадаю перамогі. Шаноўныя гульцы, каб спрэчныя моманты не завялі нас у моўны тупік, за ходам нашай гульні будзе сачыць назіральнік, мовазнавец, выкладчык беларускай мовы і літаратуры, пісьменнік Святаслаў Крупенька. Вітаю вас, дарагія удзельнікі гульні віктарыны ў нашай студыі. Вельмі рады і вам, шаноўныя тэлегледачы, аматары роднага слова, усім, хто кожны раз далучаецца да нашай грамады, каб праверыць свае веды па-беларуску і разам з намі правільна адказаць на пытанне. Гульцам жадаю трапных адказаў паасобку і ўсім разам. Няхай роднае слова гучыць адмыслова. Дзякуй вялікі, шаноўны Святаслаў. Мы пачынаем і наш першы этап прыгадваем. На этапе прыгадваем гульцы шукаюць адказы на слайд пытання. Прыгадаць прадмет або з'яву і назваць іх па-беларуску – вось першае заданне. У гульцоў 5 секунд на роздум і падказка, схема слова і адна літара ў ёй. Паважаныя удзельнікі, калі вы адкажаце правільна, вы пачуеце вось такі сігнал і атрымаеце ва ўзнагароду 2 балы. Няправільны адказ балаў не прынясе і гучаць будзе гэтак. Націскаць на кнопку можна толькі пасля пытання вядучага. Такім чынам прыгадваем, што гэта. І першай была капітан каманды «Рухавік» Уладзіслава. Ну, час адказваць, Уладзіслава. Ці ёсць у вас адказ і хто яго нам прапануе? Адказваць будзе Данила. Данила, калі ласка. Мы лічым, што гэта калыбель. Калыбель. А куды ж тую калыбель упісаць? Мы ж па-беларуску гуляем. Я бачу, што вы зразумелі, для чаго гэты прадмет. Аднак неправільна яго назвалі. А давайте спытаем у каманды «Ветрась», ці ведаюць яны. Ганначка, хто паспрабуе? Паспрабуе адказаць Микита. Мы параіліся і вырашылі, што гэта калыска. Гэта сапраўды калыска. Вашы 2 балы, шаноўныя ветразі, малайцы. Увага! Наступны слайд. Першая была команда «Ветрась». Ганначка націснула кнопку. У вас ёсць 5 секунд. Ганна, хто? Адкажа Максим. Максим, мы слухаем вас. Мы лічым, што гэта парасон. Бездакорна. Яшчэ 2 балы вашы. Увага, наступны слайд. Націснула Уладзіслава, і зараз 5 секунд ёсць у каманды «Рухавік». Уладзіслава, ёсць меркаванні? Ёсць. У каго яны ёсць? Адказваць будзе Максим. Максим, слухаем. Наша каманда лічыць, што гэта лялька. І правільна ваша каманда лічыць. Малайцы, 2 балы вашы. Увага. Наступны слайд. І зноў першая каманда «Ветрась». Узрадаваўся Максим. Не ведаю, хто будзе адказваць. Можа і вы. Ганначка, хто паспрабуе? Адкажа Микита. Мы лічым, што гэта вавёрка. Вы маеце рацыю, Микита, малайчына.
А вось у наступным заданні малюнка вы не ўбачыце, але літары будуць перад вами. Пастаўце іх у належным парадку і назавіце слова. За правільны адказ 2 балы. Возьмеце падказку, заробіце толькі 1. Каманды адказваюць па чарзе. Першая адказвае каманда «Ветразь». Увага на экран. Усяго 5 літар. Падрыхтаваліся, Ганна? Так, І хто прапануе адказ? я адкажу. Мы лічым, што гэта водар. Вы маеце рацыю, малайцы, 2 балы вашы абышліся без падказкі. Цудоўна, імгненна мне падалося. Ну што ж, паглядзім, ці гэтак жа добра справіцца са сваім заданнем каманда «Рухавік». Увага на экран. Адказваць буду я. Мы лічым, што гэта цукар. Бездакорна! Вось ды кадэты, цудоўна, малайцы! Выдатна, каманды хутка справіліся з першым заданнем і атрымалі свае першыя балы 4 і 8. Гэта толькі пачатак. Ну а зараз пераходзім да наступнай гульні. Перакладаем. На другім этапе тэлевіктарыны гульцы будуць перакладаць сказы з рускай мовы на беларускую. Удзельнік адной каманды будзе супрацьстаяць удзельніку другой. Кожны правільны адказ 2 балы. Першымі за перамогу паспрачаюцца Максім і Даніл. Шаноўныя, я прашу вас пакласці руку на кнопку і націскаць толькі тады, калі я поўнасцю прамоўлю сказ. Люблю капусту з лукам і падсолнечным маслам. І першы быў Даніл. У мяне ёсць адказ. Люблю капусту з цыбуляй і алеем. І гэта правільны адказ, малайчына! Дзяўчаты, капітаны, ваша гульня. Мне бы кусочек сала с ломтиком хлеба. Першая была Ганначка. Падрыхтавалася, Ганна? Так, мне б кавалачак сала з лустачкай хлеба. Гэта правільны адказ. Пакуль ідзем без памылак і па чарзе. Ну што, зараз чарга ўжо каманды «Рухавік». Паглядзім, хто першым націсне кнопку. Ці Мікіта, ці Максім. Увага, хлопцы, руку на кнопку. А чорствы хлеб палезнее свежего. Першы быў Максім. 5 секунд у вас ёсць. Максім, падрыхтаваліся? Ну, падрыхтаваўся. Спрабуйце. А чэрствы хлеб палезнее свежага. Даніл ужо зразумеў, якую памылачку зрабіў удзельнік каманды «Рухавік». Ну, нічога страшнага. Так бывае, Максім. Давайте спытаем у Мікіты, ці выправіць ён тыя невялікія памылкі, якія зрабіў Максім. Калі ласка. А чэрствы хлеб лепш за свежы. Ну, малайчына, знаходлівы хлопец, знаходлівы кадэт. Аднак наш эксперт гаворыць, што ўсё ж такі больш дакладна можна было перакласці гэты сказ. А давайте разам з вами паспрабуем. Калектыўная думка наша. А чэрствы хлеб больш карысны за свежы. Вось бачыце, калі 7 галоў працуюць, то ўсё правільна і адразу хутка, правда? Пакуль падлічваюцца балы, мы скарыстаем гэтую паўзу і паслухаем нашага эксперта, мовазнаўца Святаслава Крупеньку. Шаноўныя гульцы, пачалі гульню даволі актыўна і паспяхова. Адказалі на пытанні, а сказы сёння такія смачныя. Тут вам і капуста з цыбулькай, ды алеем, а да таго ж кавалачак сала з лустачкай хлеба. Ну што яшчэ трэба беларусу? А ў параўнальных канструкцыях мы заўсёды ўжываем злучнікі «за» ці «чым». Бурачок смачнейшы за банан, а морквачка болей карысная, чым нейкая там авакада, даруй божухна. І я шчыра зычу вам поспеху далей. Як заўсёды, дзякуем вам, шаноўны Святаслав, за карысную інфармацыю. І падводзім вынік гульні ў пераклад 6/10 на карысць каманды «Ветразь». Ну, а наперадзе эпізод тлумачым.
Задача гэтай гульні растлумачыць сэнс слоў рэдкаўжывальных і не толькі. З 3 варыянтаў, якія прапануюць нашы памочнікі, вы мусіце выбраць правільны. Зробіце гэта, залічыце на рахунак каманды 3 балы. Не атрымаецца, свой варыянт адказу паспрабуе даць сапернік і заробіць на падборы 2 ачкі. Пачынае каманда з меншай колькасцю балаў. Гэта пакуль каманда «Рухавік». Увага на экран. Слова «андарак». Што яно абазначае? Андарак – гэта адбіўная котлета з ялавічыны. Саматканая паласатая або ў клетку спадніца. Розныя непрыгодныя рэчы. Хлам. Думалі кадэты і прыдумалі. Уладзіслава, хто дасць свой варыянт? Я дам адказ на гэта пытанне. Мы лічым, што андарак – гэта саматканая паласатая або ў клетку спадніца. Гэта правільны адказ. Уладзіслава, скажыце, ведалі ці здагадаліся? Ведалі. Ведалі, гэта добра, малайцы. Паглядзім, ці ведае каманда «Ветразь», што абазначае слова «енк». Енк – гэта росчырк, завіток на пісьме. Паклёпніцкая выдумка. Працяглы жалобны стогн. Ну што, Ганначка, дапамаглі вам вашы сябры? Дапамаглі. І хто адкажа? Адкажа Мікіта. Мікіта, вас слухаем. Мы лічым, што енк – гэта працяглы жалобны стогн. Гэта правільны адказ. Выдатна. Мы вельмі даволі часта чуем слова «енчыць», правда? Вось адсюль слова «енк». Дзякуй. Наступнае слова для каманды «Рухавік». Імпэт. Што гэта? Імпэт – гэта адвар сухафруктаў без цукру. Увоз тавараў, капіталаў за мяжы. Парывістасць, імклівасць. Вось што я заўважыла, шаноўныя гледачы, кадэты вельмі хутка прымаюць рашэнне. Уладзіслава, я толькі вас пахваліла. Скажыце, калі ласка, хто адкажа? Адкажа Даніла. Даніла, калі ласка. Мы лічым, што імпэт – гэта парывістасць, імклівасць. Сапраўды так, бо адвар сухафруктаў – гэта звычайны кампот, а ўвоз тавараў – гэта імпарт, так? Дзякую. Наступнае слова для каманды «Ветразь» – калаўрот. Калаўрот – гэта прыстасаванне для ручнога прадзення кудзелі. Лавушка для рыбы з лазы, якая ставіцца ў канавы. Доўгая прамая палка для гульні ў більярд. Ганначка, як з гэтым заданнем справілася каманда «Ветразь» і хто адкажа? Адкажа Максім. Мы лічым, што калаўрот – гэта лавушка для рыбы з лазы, якая ставіцца ў канавы. Ну, што, так бывае, нічога страшнага. Давайте спытаем у каманды «Рухавік», які варыянт прапануюць яны, Уладзіслава? Адказваць будзе Максім. Мы лічым, што калаўрот – гэта прыстасаванне для ручнога прадзення кудзелі. Сапраўды так. Наступнае слова для каманды «Рухавік». Цвінтар. Што гэта? Цвінтар – гэта насценны дыван ручной работы з малюнкам. Царкоўны двор ці агароджанае месца пры царкве. Будынак майстэрня па вырабе цвікоў. Уладзіслава, падрыхтаваліся? Падрыхтаваліся. І хто прапануе? Адказваць будзе Даніла. Мы лічым, што цвінтар – гэта царкоўны двор ці агароджанае месца пры царкве. Ваша праўда? Малайчына, Даніла, малайчына. І апошняе слова гэтага конкурсу – слова «каптур». Каптур – гэта машына для складвання ў стагі, сена, саломы. Накрыўка для бочкі. Галаўны ўбор, які завязваецца пад падбародкам. Падрыхтаваліся, Ганначка? Мы лічым, што каптур – гэта галаўны ўбор, які завязваецца пад падбародкам. І гэта правільны адказ. І хоць кадэты каптурыкі не носяць, яны ведаюць, што гэта за галаўны ўбор. Дзякуй вам за вашы веды.
Пакуль рэдактары падлічваюць балы, я скарыстаю магчымасць і нагадаю гледачам, што тыднёва ў газеце «Звязда» побач з праграмай перадач друкуюцца цікавінкі беларускай мовы ад тэлевіктарыны «Размаўляем па-беларуску». Адкрывайце «Звязду», далучайцеся да тэлевіктарыны. На рахунку каманды «Ветразь» 16 ачкоў, а каманда «Рухавік» выйшла ў лідары, у яе 17 балаў. Ну а мы пераходзім да наступнага этапу. Ужываем. Цяпер мы будзем спрабаваць правільна ўжываць фразеалагізмы. Папярэдне раскрыем іх сэнс. Але спачатку даведаемся, якія ўстойлівыя адзінкі выберуць нашы каманды. Першым канверт з фразеалагізмам выбірае капітан каманды, у якой пакуль менш ачкоў. 6 канвертаў, Ганначка, 6 выразаў. Які канверт бераце? Мы возьмем першы канверт. Першы канверт нам, калі ласка, адкрыйце. Ганначка, зачытайце, што ў ім. Сесці ў галош. Сесці ў галош. Вось такі выраз для каманды «Ветразь». Запомніце ваш выраз. Шаноўная Уладзіслава, час выбіраць вашай камандзе. Пяты канверт. Пяты канверт, калі ласка, нам. 7 патоў сагнаць. 7 патоў сагнаць. Такім чынам, у каманды «Ветразь» сесці ў галош, у каманды «Рухавік» 7 патоў сагнаць. Шаноўныя капітаны, запішыце вашы выразы і паслухайце, што трэба зрабіць. На выкананне гэтага задання вам даецца 30 секунд. За гэты час вы растлумачыце сэнс вашага фразеалагізма, складзяце з ім сказ і прыдумаеце сінонімы з беларускай або адпаведнікі з рускай мовы. Гэта значыць фразеалагізмы з такім жа або прыкладна такім жа значэннем. Я дазваляю вам прыдумаць хаця б адзін. Аднаго дастаткова. Працуйце. Каманды падрыхтаваліся і першымі цягнулі канверт кадэты каманды «Ветразь». Максім, пачынайце, які выраз у вас быў? Сесці ў галош. Мы лічым, што сесці ў галош абазначае пацярпець неўдачу. Гэта правільны адказ. Вы малайцы, вашы 3 балы. Пацярпець неўдачу ці апынуцца ў няёмкім становішчы. Дзякуй, малайцы. Ваш сказ, Ганначка? Наш сказ на Алімпіядзе па беларускай мове удзельнік сеў у галош. Ну, сказ прымаецца, ну проста яму трэба было больш падрыхтавацца, праўда? Дзякую, і яшчэ 3 балы вашы. І ўрэшце, Мікіта, калі ласка, сінонімы з беларускай мовы або адпаведнікі з рускай. Мы взяли русский отповедник «Сесть в лужу». Абсалютна дакладна. Беларусы яшчэ скажуць «сесці макам», «пашыцца ў дурні», а расіяне, вядома, «сесть в лужу». Малайцы. Пасля гэтага конкурсу каманда «Ветразь» паклала ў сваю скарбонку 9 балаў. Максімальную колькасць. Малайцы. Ну а цяпер паглядзім, як справілася са сваім заданнем каманда «Рухавік». Максім, пачынайце. У нас быў фразеалагізм «7 патоў сагнаць». Мы лічым это працаваць і моцна стаміцца. Вельмі стаміцца, знясіліцца пасля працы. Малайчына, гэта правільны адказ. Даніла, калі ласка, які сказ вы прыдумалі? У секцыі з Мікіты сагналі 7 патоў. Ну, пэўна, Мікіта сам з сябе сагнаў 7 патоў, бо вельмі хацеў трапіць на спаборніцтвы, праўда? Залічаны сказ, яшчэ 3 балы вашы, і Уладзіслава ўрэшце сінонімы ці адпаведнікі. І мы падабралі рускі адпаведнік «Работаць не пакладае рук». Не пакладае рук. Малайчынка. Беларусы яшчэ скажуць «ліць пот», не разгінаць спіны. Расіяне «праліваць пот», «цянуць ярмо». Дзякуй вам вялікі, пакуль рэдактары падлічваюць агульны лік. Карысная інфармацыя ад Святаслава Крупенькі, нашага эксперта. Шаноўныя гульцы, не селі вы сёння ў галош ні ў адным з конкурсаў. Усё якраз наадварот.
Гуляеце вельмі годна, добра спраўляецеся з усімі заданнямі. Гэта часцей з героямі баек здараюцца прыкрыя гісторыі, як, напрыклад, у Эдуарда Валасевіча. Асёл раптоўна пагарэў, учора капытом замахваўся з трыбуны, а сёння у галошу сеў. А выраз «сем патоў сагнаць» – гэта значыць вельмі стаміцца, таксама да нас не падыходзіць, бо пасля нашай гульні толькі станоўчыя эмоцыі і запас бадзёрасці на доўгі час. Дык часцей гуляеце самі і разам з намі, як любіць казаць наша Алена. А вам, дарагія ўдзельнікі, я зычу поспеху ў апошнім конкурсе. Шчыра дзякуем вам, шаноўны Святаслаў. На рахунку команд 26 і 25 ачкоў. Ну, а мы пераходзім да наступнага этапу. Цытуем. Задача гульцоў у конкурсе «Цытуем» простая. Працягнуць фразу і зарабіць лідарскія 3 балы. У паэтычным заданні па магчымасці назваць аўтара. Пачынае каманда, што набрала пакуль меншую колькасць балаў. Гэта каманда «Ветразь». Шаноўныя Максім, Ганначка і Мікіта. Увага на экран. Музычнае заданне. Мой родны кут, як ты мне милый, забыть цябе не маю силы. Ни раз утомленный дорогой, житьем весны моей убогой, к тебе я в думках залетаю. И там душой отпочиваю. І там душою спачываю. Малайчына залічана, залічана. Каманда «Ветразь». Вельмі добра. Песня «Мой родны кут». Музыка Ігора Лучанка. Словы? Якуба Коласа. Правильно. Ну, а спяваў Пётр Елфімаў. Дзякуй вам за ваши веды. Музычнае заданне для каманды «Рухавік». Увага на экран. Сказать, что вас сказать, что ты лилея, студеная шияна. Сказать, что ты звоночек, дых усижен мало их. Я просто помню, что стих такой Александрина. А что там было дальше? Ці ведаеце вы адказ? Адказваць будзе Максім. Максім, калі ласка. Такую ты здалася, прыгожая одна. Прыгожая одна. Ну, Максим, не могу принять такі адказ. Прабачце, давайте спытаем у каманды «Ветразь». Можа, яны падхопяць гэтыя 2 балы. Ну што, Ганна і Мікіта пераглядаюцца. Так, паспрабуеце? Не? Нема у нас отказу. Нема у нас адказу, на жаль. А мне здавалася, што гэта вельмі знаёмы вам верш, як мінімум, бо вы вывучылі яго. Давайте попросім, як жа спяваецца ў песні. Сказать, что ты звоночек, дых усижен мало их. Такою сдалася у 17 год моих. Вось так трэба было працягнуць радок вельмі знаёмага вам твора, бо гэты верш, які называецца, Максім? Александрына. Александрына. Вы, вядома, вучылі. Песня «Александрына». Музыка Владимира Мулявіна, словы Петруся Броўкі. Ну, а выконвае No Comment Band. Наступнае вершаванае заданне, і яно для каманды «Ветразь». Родная мова, цудоўная мова. Ты наших думак, уток і аснова. Матчын дарунак ад самай калыскі. Адкажа Мікіта. Вось так, без падрыхтоўкі. Мікіта, слухаем вас. Ты самацветаў яскравая нізка.
Малайчына! Гэта правільны адказ. Верш «Родная мова, цудоўная мова». Хто яго напісаў, вам трэба адказаць. Можаце параіцца? Ганна, якое рашэнне прынялі? Адкажа Максім. Максім, калі ласка. Мы лічым, што гэты верш напісаў Петрусь Броўка. На жаль, Максім, вы невялічкую памылку дапусцілі, і я думаю, што Мікіта ведае правільны адказ. Ну, так бывае, нічога страшнага. Паслухаем каманду «Рухавік». Уладзіслава, ці ёсць у вас варыянт, хто ж напісаў верш «Родная мова, цудоўная мова»? Варыянт ёсць, адказваць будзе Даніла. Мы лічым, што гэта Владзімір Дубоўка. Вы правильно лічыце. Вы падхапілі на падборы 2 балы. Дзякуй вам вялікі, малайцы. Наступнае заданне для каманды «Рухавік». Спакойнага шчасця не зычу нікому. Навошта грымотам маланка без грому? Навошта ручай без пякучае смагі? Халодная ўвага не вартая ўвагі. Жаданні, што прагныя крылы згарнулі. Зязюля без лесу і лес без зязюлі. Малайчына, гэта правільны адказ. Малайчына. Ну што ж, верш «Спакойнага шчасця не зычу нікому». Хто напісаў яго, вам трэба адказаць. А гэты верш напісаў Аркадзь Куляшоў. Бездакорна. Малайчына, вашы 3 балы. Цудоўна. Тэлегульня завяршаецца. Сёння першай стала каманда «Рухавік». У іх 34 балы. І ўсяго на 3 балы меней у цудоўнай каманды «Ветразь». Малайцы. Хай у вас, паважаныя ўдзельнікі, часцей узнікае жаданне думаць і гаварыць па-беларуску. Но каб тыя хвіліны, што мы правялі ў студыі разам, запомніліся вам надоўга, у падарунак кнігі беларускіх аўтараў на роднай мове. На гэтым наш аповед пра важныя мілыя сэрцу беларусаў словы і выразы не скончаны. Працягнем яго у наступных выпусках перадачы для тых, хто цікавіцца нашым родным. З вами была Алена Трацэнка. Чакайце сустрэчы і часцей размаўляйце па-беларуску самі і разам з намі.